Невялікі будынак у цэнтры столінскай рэчыцы. Менавіта тут месціцца майстэрня, дзе шыюць, а таксама вырабляюць кераміку. Палова з працуючых людзі з інваліднасцю. Паўлу Мельніку 40 гадоў. Ён глуханямы. Нягледзячы на гэта, яшчэ ў юнацтве атрымаў прафесію швейнага майстра, але апошнім часам знайшоў сябе за ганчарным кругам. А вось былы цясляр Алексей Осіпаў змяніў род заняткаў вымушана пасля атрымання 3-й групы інваліднасці. Получил инвалидность. Вот. Судьба привела. Дапамагаць жыхарам Століншчыны з фізічнымі і разумовымі абмежаваннямі праходзіць працоўную рэабілітацыю Мальвіна Выдрыцкая пачала яшчэ напрыканцы 90-х. Займацца праблемай падштурхнуў дыягназ сына. У выніку яна стала першай у раёне, хто арганізаваў і наладзіў дзейнасць майстэрні для дзяцей інвалідаў і маладых інвалідаў. Практически устроиться негде, потому что все-таки и у них должны какие-то быть такие особые условия должны быть. И поэтому наше предприятие, хотя оно небольшое, но вот какая-то часть людей может здесь устроиться, работать. Пусть даже они, конечно, не получают большие деньги, но какая-то занятость, какая-то минимальная оплата у них есть. Гэта сёння тут наладжана пастаянная вытворчасць тэкстыльных і керамічных вырабаў. Пачыналася ўсё яшчэ ў 2002 годзе з маленькай швейнай майстэрні. Это были молодые инвалиды. Детки, которые только умели, як вам сказать, строчку прошить на машинке и больше ничего. Они у меня все 10 человек, все освоены. Я их научила костюмы рабочие шить в организации на то время. Рабочие рукавицы на организации мы шили. Постельное белье мы даже тогда шили на больницу. Сацыяльнаму праекту ў апошнія гады дапамагаюць партнёры з Нідерландаў. Майстэрня атрымала пастаянную прапіску ў старым, але капітальна адрамантаваным будынку. З'явілася неабходная тэхніка і вытворчае абсталяванне. Да суіскання грашовых грантаў падключылася і заснавальніца майстэрні. Вторая печь, это мы в этом году тоже написали проект, и, вернее, не проект, участвовали в проекте нашей общественной организации, и тоже мы купили эту печь, она стоит, конечно, недешево. Вот мы, как предприятие такое маленькое, мы самостоятельно не имеем возможности купить. У майстэрні, дарэчы, матэрыяльнае ўзбагачэнне не ставяць у прыярытэт. Галоўная мэта – забяспечыць пастаяннай занятасцю тых, хто мае ў гэтым асаблівую патрэбу. Тацяна Будгусім, Дзена Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».